Шматдзетная маці Вольга Залатар выйшла на свабоду, цалкам адбыўшы 4-гадовы тэрмін. Тым часам лукашэнкаўскія сілавікі прыпынілі крымінальную справу супраць некаторых удзельнікаў праграмы нашага тэлеканалу «План Б». Бо не ўдалося выявіць, дзе перабываюць фігуранты. Аб'ектыўна і па-беларуску прыглядаемся да галоўных навінаў гэтага чацвярга. Віталь Бабін, вітаю і запрашаю на выданне. Падтрыманне тут і цяпер у Вільні прэзентавалі Міжнародны гуманітарны фонд дапамогі беларускім палітвязням. Людзі ў вельмі цяжкім стане. Людзі пахавалі там сваё здароўе, і трэба рэабілітацыя для людзей, трэба дапамога для сем'яў роднай, які знаходзяцца ў турмах. Да Лукашэнкі прыехаў кіраўнік гэтак званай ДНР Дзяніс Пушылін. І він просто в Москві буде розглядатися як ужуровня Пушиліну, а не самостійним керівником незалежної держави. Каля 600 беларусаў жывуць ужо больш за 100 гадоў. Дзяржава хваліцца, што гэта яе заслуга. Ты доработаешь до своей пенсии и благополучно умрешь. Это такой образцово-показательный гражданин, по мнению нашего государства. Дапамога для тых, хто прайшоў праз лукашэнкаўскія катавальні. У Вільні прэзентавалі Міжнародны гуманітарны фонд дапамогі палітвязням. Чым непасрэдна зоймецца новаствораная арганізацыя, як, ды якім менавіта катэгорыям пацярпелых ад рэпрэсіяў будзе дапамагаць? Ян Федарович з працягам тэмы. У Вільні прайшла прэс-канферэнцыя, прысвечаная Міжнароднаму гуманітарнаму фонду дапамогі палітвязням. Ён неўзабаве распачне сваю працу. Вельмі шмат людзей, закатаваных рэжымам, якія знаходзяцца ў турмах, якія ўжо выходзяць з турмаў. Людзі ў вельмі цяжкім стане. Людзі пахавалі там сваё здароўе, і трэба рэабілітацыя для людзей, трэба дапамога для сем'яў роднай, які знаходзяцца ў турмах. Новы фонд будзе даваць дадатковыя сродкі праграмам падтрымання палітвязняў, што ўжо рэалізуюць сёння беларускія гуманітарныя арганізацыі. В першую чергу это падтрымка палітвязняў праз праграмы Байхелпа, Байсола, прававая падтрымка, падтрымка з выездам, падтрымка сем'яў, напрыклад, дысідэнт Бай гэтым займаецца. Таксама грошы на прадуктовыя кошыкі, гэта тое, што займаецца Анітхелп. То бок гэта мы кажам пра тое, што ўжо існуе. Бюджэт новага фонду забяспечылі Нарвегія і Швецыя, якія агулам сабралі 1 мільён і 400 тысяч еўраў. Цяпер вядуцца перамовы з урадамі іншых краінаў. Сачыць за працай фонду будзе адмысловая назіральная рада. Створана такая назіральная рада, куды ўваходзяць і людзі з медыяпрасторы, і дыпламаты, і таксама выбітныя людзі, якія маюць права праверыць там на кожным этапе, ці даходзяць сродкі да тых, каму гэта неабходна, як сродкі размяркоўваюцца. На пачатку працы фонду сродкі з яго будуць скіраваныя выключна на палітвязняў ды іхныя сем'і, што засталіся ў Беларусі. Прапісаны і механізм вылучэння сродкаў, кажа Вольга Зазулінская, якую Святлана Ціханаўская запрапанавала на пасаду прадстаўніцы ў сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Кожная арганізацыя-удзельніца можа прыйти з запытам, будзе працэс узгаднення, павінны ўсе арганізацыі-удзельніцы пагадніцца з тым, што да, можна выдзеліць гэтыя сродкі на гэты там фонд ці ініцыятыву, потым ініцыятыва ці фонд атрымлівае гэтыя сродкі і ўжо ўнутры сваёй арганізацыі размяркоўвае паміж бенефіцыарамі. Сярод удзельнікаў фонду нарвежскі хельсінкскі камітэт, а таксама беларускія арганізацыі гуманітарнай скіраванасці. У працы фонда бярэ удзел 8 арганізацый на ўсіх узроўнях. Маецца на ўвазе, што яны бяруць удзел у кіраванні фондам, яны бяруць удзел таксама могуць запытваць грошы. І яшчэ 2 арганізацыі адмовіліся фармальна ўваходзіць у кааліцыю, але для іх опцыя звяртання па грошы ў фонд яна адкрыта. Між тым, новы склад Еўрапарламенту прыняў рэзалюцыю датычную сітуацыі з палітвязнямі ў Беларусі. Еўрадэпутаты запатрабавалі ад рэжыму Лукашэнкі неадкладнага вызвалення зняволеных з палітычных прычынаў. Таксама яны выказалі крайнюю занепакоенасць станам палітвязняў, якія цягам месяцаў і гадоў застаюцца ў рэжыме інкамунікада і праз перашкоды адміністрацыі калоніяў і турмаў не маюць сувязі з роднымі і блізкімі.
Гэты дыктатар мусіць ведаць, што існаванне палітычных вязняў у Беларусі азначае цвёрдыя санкцыі супраць ягонага рэжыму. Гэтыя санкцыі ні ў якай меры не будуць паслабленыя. Усе палітычныя вязні мусяць выйсці з турмаў. Політычні мушą opuścić więzienia. Праваабаронцы з вясны налічваюць у Беларусі 1325 палітвязняў. Яны адзначаюць пры гэтым, што рэальны лік асобаў, асуджаных з палітычных прычынаў, яшчэ большы. Ян Федарович, Белсад. Чаму ж у Еўропе пакуль без асаблівага энтузіязму ставяцца да заяваў рэжыму пра гатовасць да дыялогу з заходнімі краінамі і да паказальных крокаў на кшталт вызвалення палітзняволеных невялікімі групамі? Пагаварылі з ужо былой прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету Вольгай Гарбуновай. В Беларуси не впервые есть политзаключенные, да, совсем другая ситуация, иной масштаб, инкоммуникада, 6 человек погибших в местах несвободы. У нас все стало гораздо серьезнее, и исправить это будет гораздо тяжелее. Но режим едет под тем же рельсом, по которым он ехал в 11-м, в 15-м и в иные периоды, и думают, что этого достаточно. Наверное, хотелось бы просто, чтобы там тоже было это понимание у тех людей, кто занимается этим, выработкой этой стратегии. Ну вот тоже надо спуститься на землю и понимать, что так, как было раньше, уже не будет. Если раньше было достаточно освободить половину из тех, кто сидели, и продолжить переговоры, то сейчас эта ситуация гораздо более отягчена такими трагичными, в том числе, событиями. Мультыбрэндавы цэнтр беларускіх тавараў з'явіцца ў гэтак званай Данецкай Народнай Рэспубліцы. Такімі планамі падзяліўся кіраўнік акупацыйнай адміністрацыі у анексаваным Расею Донбасе Дзяніс Пушылін пасля сустрэчы з Лукашэнкам у Менску. Сам узурпатар шмат казаў пра супрацу з гэтак званай ДНР. Ірына Юр'ева працягне. Моцнае руканне і прыязныя абдымкі. Кіраўнік так званай ДНР Дзяніс Пушылін сустрэўся з Лукашэнкам у Менску. Лукашенку эта встреча не надо, но его заставили с Кремля. Его, наверное, видят то, что он начал танцы в сторону Запада, и его решили опустить. Он же позиционирует себя как президент, а его посадили за стол вроде как с российской точки зрения с губернатором. Афіцыйна на парадку дня развіццё супрацы паміж Менскам і акупацыйнымі ўладамі ў Данецку. Аднак пра што менавіта дамовіліся, прэс-служба Лукашэнкі так і не паведаміла. Пра мэты візіту Пушыліна ў беларускую сталіцу распавялі ў ініцыятыве Белпол. Звязаныя яны з вайскова-прамысловым комплексам нашай краіны. Например, посещение радар, КБ-радар, которая производит так необходимые в борьбе с дронами средства радиоэлектронной борьбы. Также Пушилин проведет встречу с председателем ГВПК Пантусом, в ходе которого будут обсуждаться проблемы с поставками продукции военного назначения, а также перспективы расширения сотрудничества. Упершыню Пушылін сустрэўся з Лукашэнкам у Менску летась у красавіку. Агулам за апошнія 2 гады кіраўнік гэтак званай ДНР стаўся ўжо нярэдкім госцем у Беларусі. Гэтак сёлета ён прысутнічаў на парадзе ў Менску 3 ліпеня. Пры гэтым афіцыйна рэжым Лукашэнкі не прызнаў створанай Крамлём на акупаваных тэрыторыях Украіны Данецкай Рэспублікі. Не толькі тое, што для Беларусі гэта будзе, для беларускай дзяржавы гэта будзе ударам, прызнанне Пушыліна і де-факта ДНР падчас вайны, але той факт, што ён проста ў Маскве будзе разглядацца як ужо роўня Пушыліну, а не самастойным кіраўніком незалежнай дзяржавы. Афіцыйны Менск мае з так званай ДНР не толькі палітычныя стасункі. Беларусь актыўна гандлюе з акупацыйнымі ўладамі ў Данецку. Лукашенко кажа пра 10 гадоў супрацы. З нашай краіны на акупаваны Донбас прадаюць, сярод іншага, алкагольныя напоі, малочную прадукцыю і касметыку. Таксама вядома пра супрацу з гэтак званай ДНР, Менскага трактарнага заводу і прадпрыемства «Амкадор». Лукашенко, гандаль, торговля и зарабатывание денег в этой ситуации, которая сейчас в Беларуси, белорусская экономика, нужны. Даже с таким, скажем так, токсичным партнером, как ДНР. Цяпер жа ў кантэксце супрацы з гэтак званай ДНР Лукашенко узгадаў і Украину. Мы никого не обижаем, мы готовы сотрудничать и с Украиной на тех же принципах, что и Донецкая республика. Показывая свои
сваю месца і ролю сёння ў свеце ў адносінах з Масквой. І ў дадзеным выпадку, в прынцыпе, хутчэй за ўсё проста пацвярджае адзін з расійскіх прапагандысцкіх наратываў о тым, што в Украіне есть хто гатовы з Расіяй дамаўляцца. Афіцыйны Кіеў пакуль не адрэагаваў на сённяшнюю сустрэчу Лукашэнкі з кіраўніком так званай ДНР, прызнанай ва ўкраіне тэрарыстычнай арганізацыі. Белсат звярнуўся па каментар ва ўкраінскае міністэрства замежных справаў. Леташнюю ж сустрэчу Лукашэнкі і Пушыліна ў дыпламатычным ведамстве назвалі абуральным непрыязным актам з боку ўладаў Беларусі. Ірына Юрыева, Белсат. Беларускія геолагі пачалі свідраваць параметрычную свідравіну Аршанская 101 блізу аграгарадку Хоцы Сенінскага района. Там шукаюць нафту. Паводле выдання «Віцебскія весці» завяршыць свідраванне хочуць у наступным годзе. Запланаваная глыбіня свідравіны 1350 метраў. Пры яе будаўніцтве будзе ўскрыты крышталічны фундамент зямлі. Апошняе радовішча нафты ў Беларусі пачалі эксплуатаваць сёлета ў траўні ў Гомельскай вобласці. Прыток свідравіны Заазер'еўская складае 600 літраў на сотні. Этой весной Лукашенко выказаў незадаволенасць тым, як ідзе працэс пошуку карысных выкапняў у Беларусі. Маўляў, ён не верыць, што ў краіне ў значнай ступені вычарпаныя запасы нафты. Паводле узурпатара, яе проста дрэнна шукаюць. Рэжым незадаволены беларускім рэспубліканскім саюзам моладзі. Ініцыятыва Белпол атрымала доступ да службовага дакументу з адпаведнымі высновамі чыноўнікаў. Сярод крытычных закідаў фармалізм, недастатковая адкрытасць і слабая рэпрэзентацыя БРСМ у медыях. Чыноўнікі зазначаюць неабходнасць пашыраць функцыі і паляпшаць дачыненне арганізацыі з насельніцтвам. Слабымі месцамі ў службовым дакуменце названы таксама кадравы складнік БРСМ, не падабаецца і вялікая колькасць кірункаў дзеянняў, якія арганізацыя агучвае ў мэтах піару, але не рэалізоўвае ці не завяршае на практыцы. Каб развязаць гэтыя праблемы, прадстаўнікі лукашэнкаўскай вертыкалі лічаць мэтазгодным правесці рэбрэндынг БРСМ і ўвесці сістэму паказнікаў эфектыўнасці KPI. Таксама прапаноўваецца перайсці на грантавы прынцып фінансавання моладзевых ініцыятываў, у тым ліку па-за структурамі і актывам БРСМ. Памятаю яшчэ са сваіх часоў, калі я быў сакратаром першоўкі, так там была такая, скажем, рэакцыйная праца, не сістэмная, калі вось ствараецца нейкі глобальны праект і некалькі этапаў яго рэалізацыі і гэтак далей. Там все было значна прасцей, нейкая дата, ці то умоўна, ці то нешта там певень клюнуў адно месца, так адразу яны бегуць стварыць нейкую адзіную акцыю, аднаразовую, пафоткацца, запісаць там прыгожыя справаздачы, і все, на гэтым все скончваецца. Так зразумела, што з такім падыходам не можа быць ніякай паспяховасці і не будзе. Да іншых навінаў, Нарвегія знайшла радыеактыўны цэзій на сваёй мяжы з Расіяй у Арктыцы. Першапачатковая версія пра выпрабаванне расійскай ядравай ракеты «Буревестнік» не пацвердзілася. Навукоўцы схіляюцца да думкі, што гэта вынік пажараў у Чарнобыльскай зоне. Ці час біць трывогу ў Беларусі, калі радыяцыя даляцела амаль да паўночнага полюсу? Разбіраемся ў нашым наступным сюжэце. Нарвежскае ўпраўленне радыяцыйнай бяспекі заявіла пра павышэнне радыяцыйнага фону на поўначы ў арктычнай зоне. З пачатку верасня на іх станцыях каля мяжы з Расіяй вырас узровень цэзію 137. Расія ў той жа час афіцыйна інфармацыю аспрэчвае. Со стороны наших соответствующих служб никаких оповещений на предмет повышенного содержания тех или иных изотопов в атмосфере не было. Каких-либо оповещений об угрозах для здоровья людей тоже не было. Нарвежскія спецыялісты звязваюць з'яўленне цэзію з ляснымі пажарамі вакол Чарнобыльскай АЭС. Паводле інфармацыі службы надзвычайных сітуацыяў Украіны, з пачатку верасня на забруджаных радыяцыяй тэрыторыях Кіеўскай вобласці здарылася сама меней 3 буйныя пажары. Агулам агонь закрануў больш за 2,5 тысячы гектараў.
на мінулым тыдні, напэўна, гарэлі тарфянікі. То бок тарфянікі таксама як бы крыніца сур'ёзная радыактыўнага цэзію, але ад іх гэта ўсё распаўсюджваецца на невялікія тэрыторыі, там умоўна каля 5 кіламетраў. А калі гарыць менавіта верхавы лес, тады распаўсюджваецца болей. Нарвежскія спецыялісты называюць узровень выяўленага цэзію мізэрным. Ніякай шкоды для людзей ці асяроддзя ён не стварае. Не фіксавалі павышэнне радыяцыйнага фону пасля пажараў ні ўкраінскія, ні беларускія маніторынгавыя службы. В Беларуси радиационная обстановка стабильна и соответствует многолетним устоявшимся значениям. У нас все стабильно, все под контролем. Знакомимся с конкретными цифрами на сайте rad.org.by. Там мы ежедневно, в будние дни, публикуем информацию по радиационной обстановке. З пачатку верасня дым і пах гарэлага рэгулярна ахутвае Гомельшчыну. Мяркуючы са спадарожнікавых здымкаў, гэта наступствы пажараў, не ў апошнюю чаргу, на украінска-расійскім памежжы. Очень воняет. Закрывайте лучше окна. Далетае да Беларусі і дым з зоны баявых дзеянняў. Пагрозу ствараюць таксама пажары на вайсковых аб'ектах, такія як моцнае загаранне на складзе зброі пад Цвер'ю ў Расіі, што здарылася пасля удараў украінскіх беспілотнікаў у сераду. Навуковец Сергей Бесараб звяртае ўвагу, што там адбываецца выкід вялікай колькасці шкодных рэчываў, напрыклад, цяжкіх металаў, якія пагражаюць найперш тэрыторыям у радыусе 20-30 кіламетраў. А вось газы таксічныя, яны лёгкія, яны могуць, в прынцыпе, вандраваць і да Беларусі. Але, на шчасце, зараз як бы спадарожнікі еўрапейскія, той жа Сентынель, яны адсочваюць сітуацыю і па серніцтваму газу, і па аксідам азота. То бок можна бачыць, якое воблака дзе ўтвараецца, як яно рухаецца, і можна сябе неяк аберагчы ад гэтага. На Гомельшчыне і Магілёўшчыне найвышэйшы клас пажарнай небяспекі працягнулі на найбліжэйшыя выходныя. Штодня пажарныя леснікі ліквідуюць там да дзясяткаў згаранняў. Найбліжэйшымі днямі ў гэтых вобласцях прагназуюць да 25 цяпла і ўсё яшчэ без ападкаў. Антон Бяздольны, Белсад. Літва заблакавала YouTube-каналы беларускіх праўладных СМІ. Усе яны ўваходзяць у склад дзяржаўнага медыа-холдынгу Белтэлерадыёкампаніі і застаюцца пад санкцыямі Еўразвязу. Наколькі дзейная мэта гэтая захада і якімі могуць быць наступныя крокі ў гэтым кірунку, высвятляла Ірына Дарафійчук. Амаль 20 YouTube-аккаунтаў перасталі адкрывацца ў Літве. На падрабаванне літоўскай камісіі радыё і тэлебачання Гостынг заблакаваў у краіне рэсурсы, што належаць структурам медыа-холдынгу Белтэлерадыёкампанія. Людзі ў Віленскім краі, якія спажываюць лукашэнкаўскую прапаганду, гэта людзі вясковыя старэйшага веку. Пра YouTube, магчыма, яны некаторыя нават і не чулі. То есть все ідзе праз тэлевізор. Гэта чарговая папулістская акцыя. Пад блакаванне трапілі асноўныя інфармацыйныя тэлеканалы, рэсурсы інфармацыйнай кампаніі АТН, каналы праектаў «Фактор BY» і «Зона X», а таксама некалькі дзяржаўных радыёстанцыяў. Літоўскі наглядны орган накіраваў адпаведны запыт у YouTube сёлета ў ліпені. Раней, калі мы падымалі гэтае пытанне на сустрэчах з Гуглом і Ютубам, яны казалі, што гэта немагчыма, таму што іх няма легальнай асновы для такіх дзеянняў. Зараз, калі ёсць прэцэдэнт, гэта адкрывае новыя магчымасці. Што мы будзем зараз рабіць? Гэта адвакатаваць перад іншымі дзяржавамі, каб яны зрабілі тое самае, і адвакатаваць перад Ютубам, каб яны зрабілі для карыстальнікаў Беларусі таксама абмежаванні супраць гэтых каналаў. Паводле Франка Вячоркі, на запыты офісу Ціханаўскай, Google і YouTube ужо цяпер блакуюць непраўдзівую інфармацыю. Напрыклад, больш за 300 так званых пакаянных відэа. Але каб заблакаваць аккаунт цалкам, трэба давесці, што парушэнні на ім адбываюцца рэгулярна. Таму палітык просіць ахвотных манітараваць прапагандысцкія каналы і скардзіцца на парушэнні кампаніі Google ці YouTube. Калі колькасць тых скаргаў дасягне нейкага моманту, што можа паказаць сістэмнасць парушэння правілаў той ці іншай платформы, тады блакаванне нашмат больш верагоднае. А мы са свайго ўзроўня будзем працаваць ужо з кіраўніцтвам Гугла і Ютуба, каб яны пільна ставіліся да такіх скаргаў. Але наколькі істотна для прапаганды гэткае блакаванне аккаунтаў? Апроч аккаунтаў на Ютубе, на мінулым тыдні ў Беларусі распачаў працу праўладны відэагостынг videobel.by, а на гэтым новы прапагандысцкі тэлеканал «Первый інфармацыйны». Што ж да гледачоў, то іх у дзяржаўных каналаў няшмат, перакананы Севярын Квяткоўскі. На ўсю прапаганду лукашэнкаўскую ёсць адзін клоун,
Азарёнак, а яго рэальна глядзяць як міні-Жыріноўскага просто таму, што ён забаўны. Это такі гаварашчы шпіц Лукашэнкі. А все астатняе яно мёртванароджанае, таму што нават часы росквіту лукашызму ОНТ глядзела там 10%, СТВ 4%, ну, астатнія былі пасярэдзіне. Сёння супраць усіх каналаў Белтэлерадыёкампаніі дзеюць міжнародныя санкцыі. Іх увялі ў траўні 2021 пасля прымусовай пасадкі ў Менску самалёта Ryanair і некалькі разоў пашыралі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Мабільны каркасны басейн, навучальныя лабараторыі, трасы і пляцоўкі на месцы аўтавакзалу «Усходні» ў Менску ўжо на лета плануюць увесці ў эксплуатацыю Цэнтра тэхнічнай творчасці дзяцей і моладзі. Або інавацыйную адукацыйную пляцоўку, як будучы аб'ект называюць чыноўнікі Менскбуду. Цяпер у былым вакзальным будынку дэмантуюць перагародкі, ўнутранае аздабленне і дах. Збіраюцца зрабіць новыя ўваходы і паставіць панарамны ліфт. На перонах заменяць асфальт, пасадачныя платформы ператвораць у лабараторыі, у тым ліку для збірання дронаў. На месцы ж парковак будуць трасы для выпрабавання сабраных мадэляў. Цяперашні футурыстычны вобраз і эстакаду ўсходняга вакзалу плануюць захаваць. Аўтавакзал «Усходні» закрылі ў 2016 годзе праз нерэнтабельнасць у 2020. Ён зноў пачаў працу, аднак потым закрыўся. У сёлетнім антырэйтынгу смяротнасці, падрыхтаваным CIA, Беларусь 10-я з вынікам 13 смерцяў на 1000 асобаў, але рыхтуючыся да свята старэйшых людзей, дзяржава шукае пазітыву. Маўляў, ажно 3 жыхары Беларусі дасягнулі 110 гадоў. Пра тое, як жыць даўжэй і ці ў інтарэсах улады, гэта высвятляла Юлія Цяльпук. У Беларусі жывуць 3 асобы, узрост якіх выклікае захапленне, і ім больш за 110 гадоў, і гэта найстарэйшыя грамадзяне. Узрост яшчэ 600 беларусаў больш за стагоддзя, заявіў прадстаўнік Мінпрацы Мікалай Арол. Усе людзі гэтага годнага ўзросту знаходзяцца на ўліку ў тэрытарыяльных цэнтрах сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Іх віншуюць з днём нараджэння і іншымі святамі. 600 доўгажыхароў – гэта 0,01% ад колькасці насельніцтва краіны станам на пачатак года і ўсяго 0,05% ад колькасці асобаў у сталым веку, якім больш за 65 гадоў. Рэальную сацыяльную карціну паказвае статыстыка Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Беларусь, сярэдняя працягласць жыцця ў якой складае 74 гады, на 109-м месцы. У дзясятцы першых развітыя краіны свету – Гонконг, Японія, Карэя, Андора і некалькі краінаў Еўразвязу, дзе жывуць на 10 гадоў даўжэй. Это и генетика, это и климат, это и регион проживания, это и здравоохранение, и это привычки. У нас регион с хорошим доступом к питьевой воде, и это нужно учитывать. У нас регион с низким риском инфекционных заболеваний. То есть у нас нет там условной малярии, у нас нет там лихорадки, там западного Нила. Генетика і клімат, на якія мы не маем уплыву, у парадку. Але кульгае лад жыцця беларусаў і тое, як да іхнага здароўя ставіцца дзяржава, цвердзіць Станіслаў Салавей. Рэжым залівае краіну танным алкаголем, пакрывае табакеркамі, утрымлівае манаполію на медыкаменты, што робіць недасяжнымі некаторыя якасныя лекі замежных вытворцаў. Здоровье нации не сильно волнует. Но здесь логика очень такая простая. Средний возраст мужчин практически приблизится к среднему возрасту, к выходу на пенсию. То есть ты доработаешь до своей пенсии и благополучно умрешь. Это такой образцово-показательный гражданин, по мнению нашего государства. С учетом того, что еще каждый третий пенсионер у нас работает, по сути, государство экономит на пенсии. З мільёна з трацінаю афіцыйна ўладкаваныя 420 тысяч пенсіянераў. Міністэрства працы ацэньвае гэту лічбу станоўча. Одной из причин, по которым граждане продолжают работать и хотят работать, это желание избежать одиночества, быть в коллективе. Але чыноўніца не згадала. Перадусім людзям не хапае грошай на жыццё, якасную ежу і лекі, усё часцей платныя медычныя паслугі. Лекарка і спецыялістка ў харчовых паводзінах Алеся Трыфан падказвае, як зменшыць рызыкі цяжкіх захворванняў сардэчна-сасудзістай сістэмы, цукровага дыябету і страўнікава-кішачнага тракту, не выдаткоўваючы тысячаў рублёў. Первое – это количество сахара в рационе, и это не только про сладости, а и про скрытый сахар в готовых продуктах, потому что
избыток сахара приводит к воспалению, увеличивает риск ожирения, который тоже, кстати, статистика показывает, что все-таки пока еще растет. Второй момент – это трансжиры, которые часто встречаются в фастфудах, маргаринах, да, и производственной выпечке. И третий момент – это чрезмерное потребление соли. І апошняя простая парада, якая падтрымае добрую фізічную форму, гэта хадзьба. Таму добрай дарогі да доўгалецця. Юлія Цяльпук, Белсат. Інтэрв'ю ўжо былой прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету Ольгі Гарбуновай для радыё «Свабода» выклікала шмат крытыкі з боку беларусаў. Мой калега Вітаў Ціўчык паразмаўляў са спадарняй Вольгай для праграмы «Белсат Зум», ды пераадрасаваў ёй нязручныя пытанні следам за гэтаю размовай. Глядзіце адразу пасля аб'ектыву, за прагляд якога дзякую спадарству і развітваюся.